Вітаночки, мінські монтажні хасла на сувязі. Сьогодні у нас відосик парада. Коли у вас буде натяжная столь, а вы робите верховый электромонтаж и жадаете максимально сэкономить место поміж натягной и чорновой столлю, то самой ніжейшей кропкой у вас будуть ось такие ось скрині. І ось якое выйсце вы маеце знайсці. Так, гэта размеркавальная скрынка невялічкага памеру. Габаритами 100 на 100 на 30 мм. Ось, до речі, і артикул, кому цікаво. І менавіта вось гэты 30 мм дазваляюць вам выйсці пераможцай у барацьбе за вышыню пакоя. А цяпер засталося толькі праверыць, ці зручна будзе ў іх расключацца. Пагнали! Да рэчы, за таго, што яна такая невялічкая, у камплекце ідуць сцяжкі, якія вось праз гэтыя вось правушыны будуць яе зачыняць. Опа! Ось. А, ну яшчэ нейкая схемка тут. Карыстацца якой я, напэўна, не буду, таму што і так добра ведаю, як гэта робіцца. Каб гэта не выглядала быццам бы нейкая рэклама, каб папярэдзіць вашы пытанні, дзе яе набыць, адкажу так: у любой краме электрычных тавараў за грошы. Таксама можна пашукаць у інтэрнэце, калі вас там, канешне, не забанілі, па артыкуле. Адзё.